пачынаць вылічаць, калі ласка, за спазненне у горадзе пробкі ў сувязі з марафонам, тому чакалі тых, хто мог затрымацца. Вітаю ўсіх на наших уже традыцыйных сустрэчах са знакамітымі беларусамі тут у Лодзі. І для тых, хто першы раз, я б хацела распавесці, што гэта мерапрыемства арганізавана таварыствам беларускай мовы у Лодзі. І мы, конечно, запрашаем усіх становіцца афіцыйнымі сябрамі, сяброўкамі, каб мы маглі рабіць больш разнастайных мерапрыемстваў, больш цікавых сустрэч і развіваць наше кам'юніці тут у Лодзі. І я б таксама хацела сказаць, што гэты цыкл сустрэч з гасцямі, ён праводзіцца пры падтрымцы фундацыі Генріха Вуйца, польскай фундацыі, якая дапамагае нам аплачваць аренду, квіткі, невялічкія ганарары для гасцей. Таму ёсць ад іх такое патрабаванне, каб мы рабілі справаздачы, і яны просяць нас, каб мы рабілі агульнае фота і дасылалі ім. І для гэтага я вас вельмі папрашу, у каго ёсць магчымасць з'явіцца на гэтым агульным фота, зрабіць яго разам са зміцерам напрыканцы. І для гэтага трэба будзе падпісаць дазвол. Ён падпісваецца кожны раз. Бланкі дазволаў ёсць там каля ўвахода на стале, асадкі можна падпісаць спачатку, напрыканцы, і калі ласка, прыносьце гэтыя дазволы мне, я іх буду захоўваць, і вашы дадзеныя будуць апрацоўвацца па закону, які ёсць тут у Польшчы, у еўразвязе, па ахове асабістых дадзеных. Таксама я хацела б вам прапанаваць пакінуць для нас нейкае ахвяраванне наяўнымі ці на рахунак, мы будзем вельмі ўдзячнымі. Гэта дазволіць нам праводзіць больш мерапрыемстваў разнастайных і неяк вырушыць тут увесь гэты двіж у Лодзі. Вось. Ну і, канешне, я прадстаўляю вам галоўнага человека гэтага вечара, знакамітага журналіста, пісьменніка, Зміцера Лукашука. Раз. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выязны выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы будзем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Разам з вами тут зараз я, Зміцер Лукашук, шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю мы будзем разам з вами. Ведаеце, нас, беларусаў, зараз з апошнім часам вельмі шмат раскідала па ўсім свеце. І, на жаль, я нават не ведаю усіх тых гарадоў, куды закінула апошнім часам герояў нашай праграмы, якіх мы запісывалі яшчэ ў свой час у Мінску ў 18, 19, 20, 21 годзе. Таму што я з Мінска, з Беларусі, з'ехаў толькі ў ліпені 21 года. Але так склалася, што ведаеце, фактычна у кожным горадзе, куды б я зараз не прыязджаў, ну, безумоўна, не паўсюль, але вельмі шмат дзе ёсць той чалавек, хто быў госцей нашай праграмы ў тым ці іншым той ці іншы час і патрапіў, а можа яшчэ і не патрапіў у адну з гэтых кніг. І я заўсёды у такім выпадку кажу, асабліва калі знаходзіцца такі чалавек, што, ведаеце, я-то толькі записываю, а фармулююць нацыянальную ідэю мае госці і кажу, вот бачучы, калі ў зале ёсць хтосьці з гасцей, кажу, а вот, напрыклад, ёсць чалавек, які фармуляваў нацыянальную ідэю.
І тому хай ён перад вами зараз аддуваецца за тое, што ён сфармуляваў і тое, што прапанаваў. Але не заўсёды так мне шчасціць пахалтурыць. Не ва ўсіх гарадах, як я сказаў, ёсць пакуль што госці нашай праграмы. І таму я заўсёды кажу, што не адмаўляючыся ад магчымасці пахалтурыць, што будзем фармуляваць разам з вами. Таму давайте пачынаць. Ведаеце, ад самага пачатку, з 18-го года, як мы пачалі рабіць гэтую праграму, і да сёння, час ад часу, мне кажуць альбо самі госці, альбо хтосьці ў каментарах, якія пішуць: Лукашук, што ты прычапіўся з гэтай нацыянальнай ідэяй? На кой хрен беларусам патрэбна нейкая там нацыянальная ідэя? Вот скажы нам, у палякаў ёсць нацыянальная ідэя? Ці ў немцаў, ці ў канадцаў, ці ў новазеландцаў? Вот назаві нам яе, што ты прыцапіўся да беларусаў. Такія людзі сапраўды з'яўляюцца, і мы разам з вами зараз таксама на гэтую тэму паразважаем. Я скажу свае аргументы і сваё бачанне. А вы, можа быць, выкажаце сваё. І мы паразважаем пра тое, што нам далей, ці трэба нам гэтая нацыянальная ідэя. Ну і плюс, ведаеце, я осенню мінулага года быў з такім вялікім турам, умоўна кажучы, па США і Канадзе. Праехаў вось так усё США, ад аднаго акіяна да другога, і закончыў, апошняя сустрэча была ў Таронта. Прыйшло вельмі шмат людзей, і прайшла вельмі такая добрая сустрэча, размова, дыскусія. Напрыканцы амаль што дыскусіі стае адзін з мясцовых беларусаў і кажа: што я так не зразумеў. Я сядзеў, чакаў, пакуль ты нам сфармулюеш нацыянальную ідэю. Мы думалі, што ты прывёз нам тут нацыянальную ідэю, зараз агучыш яе нам. Я нешта яе не чую. Вот гэтага вы ад мяне не пачуеце і тут. Таму што я не прыйшоў сюды з тым, каб сказаць: ну што, беларусы лодзі, я вам тут прынёс, рабіце, што хочаце, но не дай Бог, каб заўтра. Такога не будзе. Таму што нацыянальную ідэю я не фармулюю. І ўвогуле, я вам скажу, наша такое бачанне ўсёй гэтай сітуацыі з праграмай, з нашымі развагамі, што мы далі пляцоўку. Еўрарада — гэта пляцоўка, гэта магчымасць людзям паразважаць на гэтую тэму. І зараз давайте трошку пойдзем у гісторыю. Мы пачалі записываць гэтую праграму летом. Першы выпуск выйшаў летом 2018 года. В 2018 годзе пачаліся ізноўку размовы пра паглыбленне інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы паміж Беларусю і Расіяй. А мы ў той час ужо вельмі шмат сачылі за тым, што адбываецца ва ўкраіне. З 2014 года я сядзеў, як кажуць журналісты, на гэтай тэме. Мы уважліва сачылі за тым, як украінскі народ, нягледзячы ні на што, супраціўляецца расійскім акупантам. І зараз мы вось вернемся да таго, з чаго я пачаў. Нацыянальная ідэя і навошта яна патрэбна беларусам. І мы сели на фоне вось гэтай інфармацыі пра паглыбленне інтэграцыі і падумалі: а калі раптам якому-нибудь там дедушке ў Крамлі захочется стварыць, даслаць якого-нибудь чарговага Гіркіна 2.0 і стварыць Віцебскую народную рэспубліку, ці Магілёўскую, ці Аршанскую. Што скажуць беларусы? Ёсць у іх якая-нибудь ідэя, як у украінцаў, якая прымусіла бы іх супраціўляцца і адстойваць і казаць: не, таварышы маскалікі,
это наше, белорусское. Вот что, як себе поведут белорусы и что их может подштурхнуть до такого ж супротиву, як сопротивляются украинцы. Мы так, ну вот какая идея? И мы не знайшли отказу у себе в редакции. Адпаведна вырашылі, а давайте про это поразважаем. Про гэтую нацыянальную ідэю, спытаемся у людей. Можа, это мы там у редакции Юррады и не ведаем, не бачым, а яна-то вот ёсць. Я, правда, адразу сказал, что калі я буду вести гэтую программу, то я не хочу, как у программе брали удел политики и спрабавали свои палітычныя нейкія тэзы, программы, ввогуле там пиариться политично на этой теме. Это тема философская, это тема такая разважливая. Давайте будем пытаться у лидеров думок, у письменников, у музыкантов, у архитекторов, у экономистов, у вядоўцаў, у журналистов, у любых людей, якія в принципе могут по-філасофску неяк апрацоўваць гэта ўсё, а не тыя, якія прасоўваюць палітычныя наратывы. І таму у першай кнізе, якая так и называется просто «Белорусская национальная идея», сапраўды сабраныя думкі, развагі таких вот, ну, умоўна кажучы, мысляроў, пісьменнікаў і лідараў думкі. Тут няма палітыкаў, апроч, ну, умоўна двух. Тут ёсць тагачасны так званы дэпутат палаты прадстаўнікоў Варанецкі, але на той момант, ну, мы ж разумеем, что такое политика и что за политики вот это так званые депутаты палаты. И на той момант он был цікавый як дипломат, просто вот погляд дипломата на это пытанне. И Алена Анісім, якая на той момант так само была депутаткой, але, безумоўна, больш была цікавая ўсё ж таки як старшыня таварыства беларускай мовы. Сёння, калі мы глядзім на гэтую кнігу і слухаем тыя размовы, я, умоўна кажучы, выбачаюся, я тыя размовы, тыя развагі для сябе называю пошуками ружового пони у сферычным вакууме. Потому что размова, я сапраўды так і ёсць, потому что размова, в принципе, пачыналася так. Я еще раз нагадаю, 18-19 год. Размова пачыналася так. Ну, мы же с вами выдатна разумеем, что эта тема, ну, мало кому цікавая, что пераважнай большасці беларусаў на яе лайкаў і праглядаў мы на гэтым не заробім. Але ну, мы ж разумеем, што гэта, в принципе, тэма для беларускай ідэнтычнасці, свядомасці, умацавання гэтага ўсяго яна важная. Ну таму, ну давайте паговорым. То есть вот так вот оно как бы выглядало, и мы разважали. Мы разважали там с Акутовичем, с Мацкевичем, с Бахаревичем, с Чалым, прости господи. Но было цікаво. И як это не дзіўна было, разумеете, я хотел вам сказать две размовы, две идеи с того часу, якія, в принципе, такое адчуванне, что пэўныя люди могут и умеют зазирать у будущее. Это размова с Дмитром Дашкевичем и размова с нашей выдатной телевядоўцай тёцей Валей с «Спокойной ночи, малыши», с Колыханки, Зинаидой Бондаренко. Калі мы так долго говорили со Змітром, я говорю: Змітер, ну, трэба ўжо развітвацца, давай уже сформулюй ты нарэшце свою национальную идею. И мне кажется, слухай, ну мы тут с тобой наговорили на годину, а идея-то она простая, два слова. Живе Беларусь. Все. Я говорю: Змітер,
Ну, ты ж разумееш, што для мяне гэта безумоўна тое, што ну, так і ёсць. Прыемна чуць. Але вот зараз мы, студыя знаходзілася на Карла Маркса, 15, вось алло паштамп, КДБ про здоровье, все дела. Я говорю, Дмитрий, вот мы зараз запишемся, закончим запись, вот выйдем с тобой альбо на Карла Маркса, альбо на проспект, спынем першых, хто вот будет ісці насустрач, и скажем, як вам национальная идея «Живи Беларусь»? Что они тебе скажут? Пошлют. Говорю, ну да. Так якая национальная идея? Яна ж как бы повинна быть принята ну, пераважнай большасцю грамадства. Ён кажа, слухай, павер ты мне, пройдзе зусім не шмат часу, і гэтую ідэю беларусы прымуць у пераважнай сваёй большасці. Я говорю, Зміцер, вельмі хочацца верыць, але, на жаль, мне ўжо даволі шмат гадоў. Я ўжо шмат гадоў сачу за працэсамі, якія адбываюцца ў беларускім грамадстве, з беларускай свядомасцю і з усім астатнім. Ну, не будзе такого. Давай паспорым. Ну, правда, з ім не спрачаліся, але прайшло з той размовы крыху больш за год і здарыўся 20-й год. Другое слово, другая докладнее размова Зинаиды Бондаренко. Вот, мы так само же добра вельмі так поговорили, кому цікаво, можете поглядеть и программу, она есть в архиве, и почитать тут у книзе. И она каже, Дмитрий, мы так с тобой пригоже поговорили, але национальная идея же она простая. В одном слове. Мова. Я сказал ей то же самое. Сподарыня Зинаида. Ну вот, народ-то, и опытанні, и все, что есть, 5% там, и все остальное, ну про что сведчить? Она каже, ну да, сведчить не про вельмі добрые процессы, але все зменится. И так само, я сказал, мне вельмі хотелося, але, видать, не при нашем житті. Але при нашем житті здарыўся 20-й год. І, безумоўна, а потым здарыўся 22-й год. І той, хто у 20-м годзе не прыняў для сябе рашэнне, што я пераходжу на беларускую мову, той, да прыкладу, як той же самы Мікіта Мелказёраў, у 22-м годзе прыняў такое рашэнне. Але мы тут паступова перайшлі да больш такого складанага, да 20-го года. Вось гэтая першая кніга, ўжо каб завершыць это ўсё, дзе ёсць усе выдатныя нашы людзі, як я сказаў, пісьменнікі, і той же самы пакойны ўжо Шушкевіч тут выказваўся. Абсалютна выдатная кніга, такая сапраўды філасофская і сапраўды поўная веры у тое, што некалі нешта здарыцца. І калі, ведаеце, фармулявалася это ўсё ў тыя часы, калі мы ўжо ведалі, што зараз набліжаецца чарговая электаральная кампанія, так званыя прэзідэнцкія выбары. Але мы ж прывыклі да таго, што Беларусь, ну, і маецца на ўвазе грамадства, там настроі, ўсё такое, гэта, ну, такая вось, камень не крыўдзіцца, можа быць, ну, это такая балота, затягнутая раской, тихо, спокойно, где-то там мёртвые с косами стоять. Але якая-нибудь падзея кшталту выбораў чарговых, это такі каменьчык, які тады ляціць, і такі боўць, і туды боў, о, і ўсё. І ўсё здзьмулася, і далей нічога. І мы то былі перакананы, што 20-й год, гэтыя выбары, это будзе тое ж самае. Ну, трошку нешта паварушыцца, можа быць, нават нейкая акцыя пратэсту будзе на плошчы, і зноўку пару дзесяткаў чалавек затрымаюць, пасадзяць, і зноўку скажуць там якая-нибудь новая ярмошына пра тое, што надо было боршч варыць, а не па плошчах шаскаць. І ўсё. І на гэтым ўсё скончыцца. И тут вот ситуация такая, что, предсказать
змены настрою ў беларускім грамадстве практычна немагчыма. Вот, безумоўна, мы ўсе, і той же самы Дашкевіч, пра якога я ўзгадаваў, спадзяваліся, верылі, што некалі жыве Беларусь, яно будзе нацыянальнай ідэяй, лозунгам, каштоўнасцю для пераважнай большасці беларусаў. Але я вот подозраю, что и сам Змитер здесь в глубине души не верил, что забачить это ближайшим часом. Але так здарылася, что здарылася нечаканае. И тому, калі мы выдавали эту книгу, я тут так само трошки такую невеличкую ремарку зараблю, мы упершыню задумаліся про выданне книги по выніках программы у пачатку 2020 года. Дакладней, як задумаліся. Першым на гэтую тэму мне сказаў Юрий Дракохруст со «Свободы». Так само ён тут ёсць в этой книзе. Вот, кажа, а вы, Змитер, а вы не думали выдать книгу вот по своей программе? Я говорю, господар Юрий, но мы ж не радио «Свободы». Мы ж не отрымливаем от Держдепа такие вот финансы, как можно было книги выдавать. У нас нема на это грошей, а это ж выходить программу надо, нават текстов снятых нема. То есть выходит видео и все, тексты не здымаются, бо нема людей, нема кому здымать. Потым праз пэўны час з той же самай ідэі нечакана звярнуўся да мяне цяперашні палітвязень Александр Фядута. Таксама тое ж самае сказаў. Ну, що ж говорить, годная справа, може бути, сапраўды трэба. Мы пачалі как-то думаць, але сапраўды, ну, не больш за тое, як думкі пра нешта. А потым нечакана да мяне звяртаецца Павел Данейка, выдатны наш эканаміст, дырэктар інстытута бізнеса і менеджмента, які зараз у Вільні живе і збирається адкривати так само по бізнесу видатні курси в ЄГУ. І каже, Змитер, ми тут вирішили, що треба нам все ж таки розібратися з національною ідеєю. Зробити таке соціологічне дослідження з цієї нагоди. Дай нам тексти своїх програм. Ми закупили спеціальну програму, тоді ще чат GPT не було. Штучного интеллекта это. Мы тут закупили некую программу, мы прогоним все тексты, проанализуем и сделаем такое социологическое, плюс еще социологическое доследование живое с людьми и такую вот такую працу грунтовную социологическую сделаем. Я говорю, так нема текст тут. Данейка походил, подумал, каже, ладно, давайте свои программы, видео. Мы заплатим, оплатим людям работу, каб яны знялі тэксты. Пасля гэтага нечакана прыходзіць цяперашні яшчэ адзін палітвязень Паша Белаус, заснавальнік вядомага «Сын Бай-Бай», і кажа, Змитер, мы тут хочам зрабіць кніжку такую вось нормальную пра нацыянальную ідэнтычнасць, нацыянальную ідэю. Можа, ты падкажаш, каго, што можна выдаць? Кажу, ну ты давай выдай его. Текст уже Данейка снял, уже давай выдай. Он говорит, ну да, давайте выдадим. И началась праца. Буквально за несколько месяцев мы с тогачасным моим сувядоўцам Максимом Гурновым опрацавали, перапрацавали, подкоротили все тексты. До того часу было записано амаль что 100 с нечым программ. Это 100 з нечым чалавек. Безумоўна, 100 інтэрв'ю на вот такую вось тоўстую кнігу, ну, каб яны не былі па адным абзацы, а ўсё ж таки думка даносілася, было немагчыма усунуць. І поэтому мы вырашылі, ну, пачатак 2020 года. Калі яшчэ ўсе былі вот пра каменьчык, памятаеце, што нічога-то не зменіцца. І мы вырашылі, ну, давайте выдадим полову, выберем там вот некую частку, а там, ну, ничего все равно не изменится. Выдадим поступово и другую частку, ну, коли будет цікавость.
Правда, было вельмі вялікае сумневы, што цікавасць у людзей да гэтай тэмы увогуле будзе. Адна справа паглядзець відэапраграму, другая справа ўсё ж такі пайсці і набыць кнігу. Но пачалі працаваць. Выдатны дызайнер вокладкі Вецер Механічны намаляваў вось гэтую вокладку. Ён, дарэчы, потым маляваў і ўсе астатнія, і вось гэты малюначак, які ёсць зараз нашых вобразах, таксама маляваў. Всё было зробленае. Нават з друкарняй ужо падпісалі дамову. І тут здарылася лето 20-го года. Дакладней, ліпень 20-го года, вот дзесьці ў гэты перыяд. І мы сабраліся на такое канчатковае ўжо рашэнне, там ўжо паставіць кропку, што ўсё гатова, ўсё зроблена. У нас на студыі на Карла Маркса вечарам пасля запісу ўсіх праграмаў сели, а ўжо другая палова ліпеня ўжо адбываецца ўся эта движуха. Ўжо вот пачало бурліць беларускае грамадства. І мы сядзім, ліпень, вокны адчыненыя, цэнтр Мінска, дзесьці штосьці бурліць. І Паша такі кажа: слухайце, ну мы ж задумалі гэтую кнігу як такі подручник для першага класа по нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну, каб людзі, беларусы, якія увогуле, якім гэта не цікава, якім было, можа быць, але якія вырашылі зацікавіцца гэтым, каб пачыталі і нешта зразумелі, пачало першы клас, з чаго пачынаецца. Кажа: а вы паглядзіце, што адбываецца у Беларусі. Што адбываецца зараз на вуліцах беларускіх гарадоў, з якімі настроямі ходзяць беларусы. Нацыянальная ідэя зараз вось там, на вуліцах, лётае ў паветры. Навошта нам вось гэты падручнік для першага класа? Я так кажу: ну, Паша, можа быць. Ну, зрабілі і зрабілі, пакладзем сабе, скажем, маладцы. І Паша падумаў: слухайце, я ўсё адно ўжо тут грошы сабраў, праца ўся зробленая, давайте выдадзім. На гэта мы сышліся, адправілі гэта ўсё ў друкарню, і гэта была другая палова ліпеня. А потом здарыўся 9 жніўня. Здарылася 9 жніўня, і мы зразумелі, што усе нашыя развагі пра тое, што а мы потым додрукуем другую частку з тых размоваў, якія пісаліся там у 19-м годзе, што яно-то сапраўды нікому не будзе патрэбна. Што нацыянальная ідэя ўжо зараз фармулюецца, бачыцца і намацваецца зусім па-іншаму. І хоць некаторыя людзі, якія не патрапілі ў першую кнігу і, у прынцыпе, засталіся ў архіве у выглядзе відэо, але ў кнізе іх няма, яны вельмі на нас пакрыўдзіліся, што ў кнізе іх няма. Ну, але я сказаў: людцы дарагія, ну вы ж выбачаеце, вы ж бачыце, як усё змянілася наўкол. Мы не можам зараз даваць тое, калі мы там сядзелі і разважалі на такую тэму, а трэба беларусам увогуле прачынацца ці не трэба. Калі яны прачнуліся, вось і ходзяць па вуліцах. І мы зразумелі, што мы мусім паспрабаваць злавіць вось гэты настрой, гэты вейб, гэтыя думкі, якія лёталі ў той час. Мы запісывалі праграмы кожны дзень, і кожны дзень мы, асабліва ў першыя паўгода, запісывалі па 4-5 праграм кожны дзень. І таму вось у гэтай кнізе сабраныя тыя настроі, якія былі у людзей у той час. Восень
2020 года, ну и далее зима 2020-2021 года, весна 2021 года. Просто для параўнання, як это ўсё адбывалася, да прыкладу. 10 верасень 2020 года мы записываем интервью с Владимиром Некляевым. Горача, ва ўсіх сэнсах горача. Таму што, па-першае, рэдакцыя знаходіцца ў будынку, які гістарычная каштоўнасць, і нам нельга там вешаць кондиционеры. По-другое, таму што на вуліцы адбываецца канкрэтная спёка. Мы пачынаем працу раніцай пад гукі людзей, якія едуць на машынах на працу і сігналяць па праспекце, выбібіківаюць перамен. Потым мы працуем пад гукі маршаў пенсіянераў, якія днём выходзілі на праспект, а вечарам там былі маршы. А бліжэй да ночы, калі это там верасень, кастрычнік, мы ўжо чулі, як ад чырвонага касцёла амак праз нашыя двары у бок стадыёна «Дынамо» гоніць людзей. Усё гэта чутна праз гэтыя вокны. І ўсё гэта чутна, вокна адчыненыя у студыі. І это вот так вот усё в прынцыпе на фоне нашых размоваў. І я да Некляева. Мы сядзім, размаўляем, а з Некляевым же ж можна гаварыць доўга. Чалавек выдатны, цікавы, і мы размаўляем з ім, а ён там ужо там 10 гадзіна як прайшла, пачынае на гадзіннік глядзець. Я так говорю: «Спадар Владимир, куды вы спяшаецеся? Вы ж ведаеце, што калі вы прыйшлі да мяне, то это надолго». Вот я разумею, ну давай ты мне уже задавай свое пытанне. Некляев, сформулюй свою национальную идею. А то, говорю, а то что? Куды? Он кажет: мяне там хлопцы чакаюць, мы на марш дамовіліся ісці. Гэта да таго, што вось такія яны былі настроі у той час ва ўсіх людзей. Мы былі перакананыя, што ну калі не до конца гэтага тыдня, ну можа нават і не до конца гэтага месяца, то праз пару месяцаў дакладна мы даціснем і ўсё будзе добра. І менавіта таму сёння і гэтую другую кнігу, на вялікі жаль, але можна назваць пошукамі ружовага поні у сферычным вакууме. На жаль, больш крававая поні, чым першая кніга, але так ёсць. Ведаеце, 2020 год з пункту гледжання нацыянальнай ідэі у мяне выклікае шмат захаплення, але і шмат пытанняў. Таму што мы, ведаеце, я вот буквально заўчора записываў размову, яна выйдзе на наступным тыдні, я такі зраблю анонсік, можа быць, з Геннадзем Манько. На сёння ён кіраўнік місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве, а ў 2020 годзе ён быў, ну, скажем так, умоўна кажучы, службай аховы у гэтага трыо, якое ездзіла летом па гарадах Беларусі. І я кажу: Геннадзь, ну давайте шчыра. У тыя часы да жніўня 9-го і ўсе вось гэтыя так званыя лідеры рэвалюцыі і ўсе, хто быў вакол іх, яны былі не толькі нацыянальна неарыентаваныя, але і дзесьці супраць таго, каб нацыянальны складнік, нацыянальная сімволіка, нацыянальныя лозунгі прысутнічалі падчас іх сустрэч. Можа быць, і не выганялі з сустрэч людзей з чырвона-белымі сцягамі, але былі такое, што давайте не будем. Ну мы ж хочам аб'яднаць усіх. Мы ж хочам, чтобы і гэтыя ад нас не адвярнуліся. Таму што сапраўды было вельмі шмат людзей, якія выходзілі, я сам з такімі размаўляў, скажем,
ланцугу каля медінстытута, якія казалі: мы супраць Лукашэнкі, мы яго ненавідзім, мы хочам, каб ён нарэшце сваліў, но не лезьце к нам со сваім беларускім языком. І я это для чаго кажу? Што насамрэч-то, хоць некаторыя кажуць, што ў 20-м годзе у нас была такі пачатак нацыянальна-вызвольнага руху, але насамрэч нічога нацыянальнага там не было. Мы усе былі, цалкам усе былі за сумленныя, празрыстыя, дэмакратычныя выбары. Мы былі за законнасць, за парадак, за тое, каб былі пакараныя тыя, хто забівае людзей, але пра нейкія нацыянальныя складнікі размовы ніякай не было. І калі пасля 9 жніўня я выходзіў з рэдакцыі і глядзеў вот так уздоўж праспекта, а ўвесь праспект бел-чырвона. Ты выходишь до ГУМа, глядишь туды, там, до бок стэлы, а вся дорога бел-чырвона-белая и приемна на сердце. Ну, ты выдатна разумеешь, что пераважная большасць усіх гэтых людзей узяла бел-чырвона-белыя сцягі ў руки не як каштоўнасць. Нацыянальную, гістарычную, яшчэ якую там любую. Яны взялі яго ў руки як знак пратэста. Калі нават яны до 9 жніўня прыходзілі на Бангалор на акцыю да трыо і ў адной руцэ умоўна трымалі там чырвона-зялёны сцяг, а ў другой руцэ бел-чырвона-белы, і казалі: мы за тое, каб увесь беларускі народ, вся беларускае грамадства аб'ядналася супраць рэжыма і супраць Лукашэнкі, то пасля 9 жніўня яны не маглі у другой руцэ трымаць чырвона-зялёны сцяг. Той сцяг, под якім іх лупцавалі у аўтазаках, гвалтавалі і гвалцілі у пастарунках міліцэйскіх і яшчэ невядома што рабілі. Безумоўна, яны не маглі гэта ўзяць у рукі яго больш. Але гэта быў знак пратэста. Як і жыве Беларусь, гэта быў не лозунг, які як каштоўнасць і нацыянальнае нешта складнік, а проста як знак пратэста. Я шмат каму говорю про гэта, і все спачатку абураліся: ну як ты так, як ты можаш так гаварыць, вот так же ж было прыгожа. Да, было прыгожа. Ну але давайте глядзець праўдзе ў вочы. Нацыянальнага, то менавіта глыбіннага ў гэтым нічога не было. Іншая справа, што мы выдатна разумеем, што усе людзі мяняюцца. І хтосьці прачнуўся ў 2006 годзе, хтосьці ў 10-м, а хтосьці ў 20-м. І гэта нармальна. Нічога страшнага гэтага няма. І свядомасць таксама змяняецца. І калі спачатку людзі гэтыя там казалі: ну это вот ваш этот бел-чырвона-белый стяг, а вообще нам говорили, что там где-то как-то нацисты какие-то с ним ходили, то потым яны ўзялі яго самі ў рукі як знак пратэста, а потым яны прынялі яго душой і сэрцам і сказалі, што гэта наша. Гэта нармальна, гэта працэс сталення. Нацыя мусіць ўсё ж такі расці, прымаць і быць больш дарослай. І тут я б хацеў звярнуцца да яшчэ адной цікавай тэмы трансфармацыі беларускай нацыі, гэта дворовыя канцэрты. Далі? Зараз я гэтую тэму закрану. Таксама мне было так прыемна, калі беларусы, шараговыя беларусы, я не ведаю, там на Масюкоўшчыне, у нейкіх там Шабанах, на Ракасоўскага, яшчэ невядома дзе, раптам з такім задавальненнем слухалі, збіраліся на сустрэчы і слухалі там беларускіх музыкаў. І такія: вау, Тры Чарапахі, Вольскі.
Или там это самое, я не мог на свою программу вытягнуть историков, потому что историки, ну особливо тих вот такие с именами, и они днем працують у Інституті історії Академії наук, а вечером у их по 2, а то и по 3 зустрічі дворовые у разных городах, у разных концах Минска. И немагчыма было вытягнуть, потому что так само звичайные люди, які, може бути, учора тільки думали, як йому з праці по дорозі баночку півка лупануть і все. Зараз сиділи на цих дворових зустрічах, слухали істориків і такі, вау, оказывается, мы тут не только у лаптях вот так вот ходили, а мы же еще и подорше вот этим вот могли настрелять. А? Вау, який класс. То же самое тычется письменников. Белорусская литература, якая нікому не была до гэтага потребная и цікавая. Это вот что-то вот там, вот знаете, як... А яны, вот гэтые белорусы, поразляки простогоддзі, у лапчах драные несчастные, пруть и пруть некуды свою крыўду. Все народы вокол. То там нейкі чуб на бок, шашку наголо, попёрлі годнасць, гонор и все остатнее. А гэтые ўсё толькі крыўды прыть и пруть. Космічныя корабли бороздять, а яны ўсё крыўду пруть некуды свою. Ну и такое ставление. А тут, оказывается, мне рассказывая Ганна Северинец, говорит, собралась здесь там на ускрайку Минска, полный двор людей, запросили ее, и она, рассказывая про белорусских письменников, особливо расстреляных, вот это и есть сфера, расстреляные письменники 20-30-х годов минулого столетия, про литературу, про свои творы. Вот. Вельми, говорит, цікавая такая размова, все уважливо слухаюць. А одна жанчынка спазнілася до початку, ну, до того момента, коли там человек, как я, выходит и кажет, «Привитание, я там письменница, Ганна Северинец, там, тыры-тыры». Вот. И она этого не чула. Вот. Просто, я кажу, жанчына, вот, не ведаю, якое, может быть, вот, судя по начосу, может быть, на вот какой-нибудь администрации районной працує. Вот. После заканчивания встречи, каже, вот я там что-то там где-то расписываюсь, книжки свои, там, она подскакивает, и мне такая, а горочишь, вот все, подскакивает, и мне такая, и «Женщинка, представьтесь!» Ганна Северинец, письменница. «Ой, так красиво говорили, буду читать ваши книги». И так вот было постоянно во всем, и ты думаешь, блин, ну вот это ж усё. Было ж постоянно побач с вами. Вольскі свои 3 черепахи уже, дай Боже, 26 годов лупить. И они не смянились. Як были вот такие 3, так и засталися. Купаловцы, яких вот тут вот сустракали овациями. Купаловский театр. Колькі стагоддзя уже стоит на одном и том же самом месте. И что? Что-то вы ходите вокруг его и не заходите. Книгарня письменника открыта постоянно, и есть там и Бахаревич, и Северинец, и все остальные. Даже Витя Мартинович есть, и только. И чамусьці в 20-м году раптом белорусам гэта все стало цікаво, потому что оно свое. Так атрымалася, что мы были суместно у Штутгарте с такой литературно-музычной сустречей «Я и помидор». И я вот гэтую, а в Штутгарте там белорусская суполка пераважна з тых белорусов, кто уже давно. То есть вот таких вот новоприехавших после 20-го года там не вельми шмат. В основном такие люди уже на серьезных посадах, там, с серьезными, так, ну, нормально уже усталевавшееся житье. И я вот эту тезу рассказываю про то, что чему у 20-м годе. И тут сидит помидор с гитарой. И тут поднимается некая женщинка. И такая каже, вы кажете про то, что это вот мы виноваты в том, что вот мы вот не бачили, не чули, все такое. А может быть, это вы виноваты? Я так говорю, мы? А что такое? А вы тихо нам про это говорили. Сидите помидор.
йору, гітари немає. І тут бачу, його морда червоніє, піднімається. Я тихо говорив! Говорю, Саша, тихо, тихо. Я вам, блядь, сейчас спою громко, щоб вас я тихо говорив. Давайте зробимо сапраўды музичную паузу некаторую такую, а потом протягнем наши разваги, размовы. И я прошу одного с удельников таких дворовых сустрэчаў, который вообще не знает, кто такой, нет, трошку знает, кто такой Цой. Но спевал там свои песни, а не вот этих вот перемен. Олег Любович. Я хотел зараз сказать ранее, я сказал, там ваш земляк, там ті ваш там хто, а зараз у нашей ситуации, ну вот як сказать правильно, ну, короче кажучи, з вашей белорусской супольности Лоді зараз свой человек. Так, ты стоя, стул тебе не треба? Спасибо, я постою. Здесь такая крылатая фраза. А зараз я заиграю песню, какая была у 20-м годе. Слухай, от давай першим я що ж таки заспіваю, я переб'ю, ну, що ж хочеться завжди колбу на себе перетягнути. Олесь, а які у тебе, от як пару слов просто узгадай, які у тебе були почуття і настрої під час от гэтых концертів? Я чому гэта пытаюся? От ми зараз закранем разом з вами одно питання, яке мені вельми і сьогодні цікаво, тому що потім я шмат чув таких слов про те, що ти бачиш, як людям гэта цікаво, от наше, все белорусское, змянилося все. І зараз ситуація така, що паста, вона все, з тюбика это вытиснутая, і її назад уже у тюбик не запхнеш. Вот скажи, як ти думаєш, все ж таки, вот эта цікавость, вот эта паста, можна її запхнути назад у тюбик? Ну, хіба уже нет. Я скажу так, что у гэтым годе БНу 25 год будет гурту. И так, когда я играл на дворовых концертах, то там со 100 человек, там, со 120 человек, которые там присутствовали, да, хіба только 5 або 10 человек ведало трошки нашу музыку. А остальные упершиню это все чули. И были уже и дорослые, и пенсионеры. И так само подходили и сказали: блин, вы так добро играете, такие у вас клевые песни, все. А чему мы вас раньше не слухали? Да потому что вы по радио слухаете только российскую музыку. Ну, а белорусская это ж такая местечковая завжди. А коли хтось співав на білоруській мові, ну то це трошки так на дзіравенщину подобне. Ось, але ну, наоборот, треба гэтым ганарыцца і вызначацца гэтым. Можна і на трасянцы лупіць, але вось каб гэта выглядала, каб гэта было ад душы і з любов'ю. Першая песня «Маяки». Яна была написана ось під ураженнями усього того, що відбувалося. І здавалося, що ось. Хрупкие реки нашей земли, белые ветра, зерозные доли, червоною тушкой, ніби промяни, не згаснуть огни, не згаснуть ніколи. Переживем, уже стратила змест, птушки лятуть по нашим проспектам, словно набыли страшный сенс, и ланцюгом нас ховали от ветру, забитые, але живые, кранаешь небо схил, горыш замест воды, и марь замест земного. Маяки застаются святлом, а полночному дню. Вашу твою
але не ведаю, где я. Сорки запалены теми, кого люблю. И просу светлый холод, яны нас греют. Люди запаляць адзін аднаго, разам праз горыч сапраўднага болю, чырвоным пажарам па белай зямлі. Не згаснуць агні, не згаснуць ніколі. Дзесьці наперадзе сонечны дзень, кветкі ляцяць над яскравым праспектам. Всё пераможа, сумленне людзей, усё пераважыць апошняе лета. Забіты, але жывы, кранаеш неба схіл, гониш замест воды, прірвалі замест зямнога. Маякі застаюцца святлом апошняму дню. Бачу твою руку, але не ведаю, дзе я. Зоркі запалены тымі, каго люблю. І праз сусветны холад яны нас грэюць. Маяки застаюцца святлом апошняму дню. Бачу твою руку, але не ведаю, дзе я. Зоркі запалены тымі, каго люблю. І праз сусветны холад яны нас грэюць. Маякі застаюцца святлом апошняму дню. Зоркі запалены тымі, каго люблю. Я думаю, что... Вось так это ўсё і было падчас канцэртаў, і людзі для сябе гэта ўсё сапраўды адкрывалі, і было такое адчуванне, што сапраўды яно зараз вось назаўжды. У тым сэнсе, што беларускае, беларусамі будзе прынята як сваё нарэшце, таму што чамусьці да гэтага часу, ну вот за мяжы яно нешта лепшае заўсёды. А свое, ну своего, як кажуць, пра рок-то нема свайго. Ну, а тут, вот, бачите, не толькі пра рок, тут пра ўсё, што заўгодна ёсць, і ўсё ёсць сваё выдатнае. Давай, я не буду. Давай. Хочется додать, что вот Змитер не только выбитный журналист и письменник, але ён яшчэ і аўтар шмат тэкстаў для беларускіх гуртоў і выканаўцаў. І вось я хочу заиграть песенку. Я до конца ее докладно не ведаю, потому я буду подглядать. Не, я ее ведаю, але словы не до конца. Тому гурт Крама. Ось песня «Будь разом з нами». Бьется тільки думкой одной. Я гляжу в небо, там шлях, как поршня песни моей. Гляжу я в небо, обожжёй луная светлый огнём. Крикну я у неба,
своих острых камней. Будь разом с нами, не устанешь шерох теня для наших дядей. Будь разом с нами, и не хапает нас вошей. Поднесут вина, топей, кабала хлеба. Скажут, ты предвестник новых подей. А что тебя шагает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты, анёл, для этих людей? Будь разом с нами, сядут темы из красных ночей. Будь разом с нами, мы пройдем с тобой свой шлях душей. Будь разом с нами, але не треба нам робить ляшей. Будь разом з нами, і это все, що треба нам. Поднесуть вина, топей, кабала хлеба. И скажут, ты предвестник новых подей. А что тебя чекает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты, анёл, для этих людей? Поднесут вина, топей, кабала хлеба. Предвестник новых подей. Что тебя шагает, крышти дорога в небо? Кем станешь ты, анёл, для этих людей? И короче, там так, сколько эта песня, fade out. Я таки ще не научився. Треба було думати, що дякую, треба було як Леон Артурович тут раз зробити паузу, а потім сказати, ну, а зараз же ж ви вже вивчили слово, давайте ще разом. Ось. А далі хотілося б додати, що у ГТА нелегкі часи, кожен з білорусів абсолютно безпечно може підтримувати білоруську музику таким чином. Просто послухати музику на Spotify, так глядеть їх кліпи там і все остальне. За этой ідея тоненька копеечка, і тим самим дозволяє музикам трошки не триматися. Бо, як ми відаємо, зараз на Білорусі грають тільки кавер-бенди. Ось, нікому не дають грати, все таки на репетиції їздять, там у шафу складывают свой материал, ну а у такой ситуации, як бы то ни было, ну, музыка не может быть там бадёрая, веселая, натхненная таким светлым, добрым, ну хіба что только на день. Вот. Наступную песню я хочу заиграть так уже, скажем так классично, у нас такая есть песня дорожная, называемая, и она называется «Тягник». Я еду все далі в темру, ось город з'явився із них, і я вже не віддаю теми. Здається, ось ось і припинок, ти гнєв, помилився я знов.
Стаміўся я дзе пачынак, дзе гоман маіх гарадоў, падзянне лугане ўночы. Няўжо я не ўбачу прамень? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо мы не ўстанем з кален? Дык нешта ўсё цёмна ды цёмна, калі мы асветлімся зноў, калі закрычым у голас поўны сярод беларускіх бароў. Цягні усё далей і далей ад роднай старонкі мае, якую мы ўсе паважаем, хоць зараз яна і ў сне. Пацяне лугане ўночы. Няўжо я не ўбачу прамень? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо мы не ўстанем з кален? І зноў прыходжаць дні, зноў еду ўсё далей у цемру, зноў горад з'явіўся і знік, і я ўжо не ведаю дзе. Падзянне лугане ўночы. Няўжо я не ўбачу прамень? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо не расплюшчым мы вочы? Няўжо мы не ўстанем з кален? І зноў кружыць агні. І зноў кружыць агні. А тут уже атрымалася. Ось, у четвер мы ездили с концертом у Краков, а у середу у Кракове выступал спевак Noise MC. Ну, добрий, та хлопці, добру музику. Я сам його послухав, а чого тут уже прихати. Але я за там некалькі дзён до концерту додався у чат белорусі Кракова, как, ну, промониторить, як збираються люди на концерт наш, так? Ну і отримується така ситуація, що вони там всі обмусолюють тему, як вони йдуть на концерт Noise, як вони набили квитки на концерт по 250 злотих. Ось. А наш у 3 рази тоннейший билет, ну і прийшло 42 шилека по квитках. Ось. Ну ось вам і національна ідея. Ми узрощені російською музикою, тобто там ДТ, там Чаєв, Сплін, все остальне. Я так само не виключення, бо я сам рос на гэтай музиці. Але треба ніяк переключатися і, ну, ведать, що твоє, а що якби, як таке розпорядки, жалею. Добре, дякую, Олесь. Я попрошу Божого, щоб його ще раз слышали. Дякую. Пам'ятаєте, з чого я починав? Навошта ти лезеш з гэтай нацыянальнай ідэі? От чаму іншыя пытанні не задаюць нацыі, а от нам, от беларусам, трэба нейкая там нацыянальная ідэя шукаць, прамаўляць, намацваць. І, ведаеце, я зараз апошнім часам не заўсёды задаю гэта пытанне ў сваіх праграмах сваім гасцям, але пэўны час я задаваў і здзіўляўся. Я пытаўся у сваіх гасцей, як лічыце, а беларусы
як нацыя, яны ўжо сфармаваліся. І тут атрымліваецца ось якая сітуацыя. Чаму у іншых людзей, нават у тых же самых палякаў, нема сэнсу пытацца пра польскую нацыянальную ідэю, нават калі яны яе не ведаюць і не скажуць вам сходу, што наша польская нацыянальная ідэя вось такая. Таму што задаваць паляку пытанне, а ці сфармавалася польскае грамадства як нацыя, глупа. Таму што яны нацыя, як нацыя немцы, як нацыя французы, як нацыя нават аўстралійцы і амерыканцы, якія за свой сцяг, за сваю нацыянальную гордасць, за сваю мову каму заўгодна пухталёў надаюць. А я задаю пытанне беларусам, а сфармаваліся мы як нацыя. І у кожнага свой адказ. Пачынаючы ад таго, што мы пачалі фармавацца ў 1918 годзе, да таго, што мы ўжо сфармаваліся, у 20-м годзе закончылі фармаванне, у-трэціх, у 20-м годзе мы толькі пачалі працэс фармавання, чацвёртыя скажуць, што мы ўжо сфармаваліся і расфармоўваемся. Віталь Рак, вядомы наш трэнер і караціст, перакананы, што гадоў 1000 з хвосцікам таму мы ўжо былі сфармаваныя як нацыя, яшчэ пры полацкім княстве. А былы супрацоўнік Акадэміі навук Беларусі, якога я сустрэў падчас прэзентацыі ў Нью-Йорку, падышоў да мяне і сказаў: Зміцер, такое пытанне, таму што мы не толькі як нацыя не сфармаваліся, мы і як грамадства не сфармаваліся. Нема грамадства. Ёсць насельніцтва тэрыторыі. І таму пытанне таго, ці патрэбна нам нацыянальная ідэя, яно застаецца актуальным, на жаль, для нас і цяпер. Я прыгадваю гісторыю на пачатку, дзесь у 19-м годзе, здаецца, на самом пачатку 20-го года я тэлефаную нашему выдатнаму паэту Алесю Разанову і запрашаю яго паразважаць пра нацыянальную ідэю. Запрашаю прыйсці на праграму, на запіс у студыю. А ён кажа: Дмітрий, я не пойду. Гаспадар Алесь, вы-то не чакаў, што вам не будзе цікава тэма нацыянальнай ідэі. Ён кажа: конечно, цікава. Я говорю: так а чого вы не пойдете? Кажа: разумееш, сёння ты ж ведаеш маю тэорыю пра тое, што у нас усё рухаецца па коле. І тэма нацыянальнай ідэі не выключэнне. І сёння, а гэта, яшчэ раз скажу, пачатак 20-го года, і сёння тэма нацыянальнай ідэі для беларусаў і беларускага грамадства знаходіцца вось тут, у самым нізе гэтага кола, па якім мы рухаемся. А калі кола павернецца, а яно абавязкова павернецца, я да цябе абавязкова прыйду, і мы з табой паразважаем пра нацыянальную ідэю. У жніўні 20-го года кола павярнулася. На жаль, Алесь Разанов да гэтага часу не дажыў, і таму яго нацыянальную ідэю з гэтай нагоды мы, на жаль, так і не пачуем. У мяне, дарэчы, ёсць шэраг такіх людзей, якіх я не прабачу сабе, што я своечасова іх не запісаў і не пагаварыў на гэтую тэму. Это той же самый Міхала Непадыстаў. Это той же самый Саша Кулінковіч. Ёсць яшчэ шэраг людзей, якіх меркаванне мне было б цікавае, але, на жаль, не атрымалася. Але давайте перайдзем да трэцяй кнігі. На сёння пакуль яшчэ не, але я баюся, што праз пэўны час я і пра гэту кнігу гаварыць буду як пра пошукі ружовага поля. Але на сёння яшчэ не. Тэза, якую я б хацеў бы з вами абмеркаваць, потому что ўсё ж таки можна, конечно, зараз задаваць пытанні, ўсім разам разважаць на тэму, а ўсё ж таки мы сфармаваліся ці ўжо расфармаваліся як нацыя.
там, чаму мы там не зрабілі таго, што іншыя нацыі, нашы суседзі зрабілі там у 18-19, у крайнім выпадку пачатку 20-го стагоддзя, я маю на ўвазе працэсы нацыябудаўніцтва, а мы вот как-то вот, ведаеце, самыя апошнія. Нехта пажартаваў, не памятаю, хто з маіх, здаецца, таксама светлай памяці Станіслав Шушкевіч, які сказаў: ну ты ж ведаеш, як яно забегі на стадыёне бываюць. Абавязкова будзе хто-небудзь вось там апошні, які па выніку там на цэлы круг там адстане і ўсё. Але потым вот так вот по кругу ўсё абыдзецца, і ён раз першы апынуўся. Так і мы. Зараз то ва ўсім свеце ідуць працэсы постмадэрна. Расфармаванне ўжо пэўна адмова ад пэўных там складнікаў нацыянальнай, ну не ідэнтычнасці, скажем так, а нацыяўтваральныя вот это, там, скажем, межы в Евросоюзе. Вот яны ўжо ідуць па гэтым шляху, адмаўляюцца ад пэўных нацыянальных прыкмет і складнікаў, а у нас іх і не было. Ну, это жарты жартами, але тему, якую я хочу з вами абмеркаваць і пачуць ваше меркаванне таксама на гэты конт, мне закінуў Альгерд Бахаревич. Ён ёсць у першай кнізе, ён ёсць у трэцяй кнізе. Я его сам попросил переформулировать свою национальную идею, потому что первую мы с ним записывали у 19 годе, «Ружовые пони», вы же памятаете. У 22 годе я попросил его, как он все ж таки поспробовал, может быть, маючи уже за плечима опыт 20-го года, маючи за плечима 22-го года, это было уже здесь после початку российской агрессии великой, вот, как он поспробовал переформулировать, поглядеть на себе звонку. Вот, и мы с ним размовляли, и я кажу: Альгерд, вот погляди, белорусская нация, белорусское громадство заўсёды, апошние, прынамсі, там, колькі десяткаў гадоў было расколотае. Але калі до 20-го года яно было расколотае по национальным складнику, там, по адносінах до мовы, до символики, до культуры, там, типа, вы вот со своим, вот это вы тут маргиналы, там, со своей мовой, там, все остальные, и вот остальная частка нормальных белорусов. То после 20-го года вот гэта уже раскол не важный, яго можа і нема, але ёсць іншы. І я не ведаю, ці здолеем мы вот гэты раскол неяк пераадолець. І раскол ідзе па прыкмеце тыя, хто біў, і тыя, каго білі. Мы зможам вот нейкім чынам гэты разлом засыпаць. І ён кажа: ведаеш што? Ён, конечно, ёсць, але это такая херня. Мы з гэтым справімся лёгка. Хто сапраўды зрабіў злачынствы, той сядзе. Хто зрабіў там меншыя злачынствы, там, можа быць, не крымінальныя, ну таго люстрыруюць, адхіляць ад нейкіх там кіраўнічых пасадаў і ўсё. І ўсё будзе нармальна. Вот мне, кажа, палохае больш іншы раскол, які ёсць у нашым грамадстве. І чым далей, тым ён будзе большы і страшнейшы. І як яго выправіць, я не ведаю, кажа Бахаревич. Я нагадаю, гэта быў пачатак 22-го года. Тады, калі гэтая тэма яшчэ не была мейнстрымом. Я говорю: і што ж это такое? Ён кажа: а гэта падзел на тых, хто з'ехаў, і тых, хто застаўся. Прабач, Альгерд, але які тут падзел? У чым тут падзел? Ну да, мы з'ехалі. Ну да, яны засталіся. Мы не маглі застацца там, бо селі у турму. Яны, можа быць, не могуць паехаць пры ўсім жаданні, таму што, яны ў турму не сядуць, на дадзены момант пакуль што, прынамсі. Па-другое, не кожны можа завярнуцца і з'ехаць. Але мы ўсе за дэмакратычныя каштоўнасці. Мы ўсе супраць Лукашэнкі, мы ўсе за свабодныя выбары. Ладно, там ёсць пэўныя там моманты, хтосьці прыняў ужо там мову, гісторыю, ўсё астатняе, хтосьці яшчэ не, але это херня. Але і ўсё.
Ён кажа, паглядзіш, чым далей, тым больш гэты разлом будзе набываць моц. Пасля гэтага я яму не паверыў, я сказаў, ну паглядзім, добра, давай там рухацца далей. Пасля гэтага буквально праз некалькі месяц, можа быць, паўтары, раптоўна у Фейсбуку я чытаю допіс адной выдатнай мастачкі, якая была ў Беларусі. Якраз здарыўся чарговы нейкі там скандал унутры дэмакратычных сіл. Я ўжо не памятаю, з чым там быў звязаны, нейкі чарговы вот, там бульбасрачак такі. Вот. І яна напісала, слухайте, як вы там вот, у сваіх дэмсілах дасталі са сваімі скандаламі? Вы жывеце ўжо там сваім жыццём і зусім не ведаеце, чым жывем мы тут, у Беларусі. І ведаеце, што напісала яна? Калі прыйдзе час і муры рухнуць, мы яшчэ падумаем, ці пускаць вас назад у Беларусь. Ну, правда, праз некалькі месяцаў яна сама была вымушаная з'ехаць. Але гэта ўжо іншая гісторыя. Гэта ўжо іншая гісторыя, але гэта для мяне на той момант стала паказчыкам таго, што Абахарэвіч-то быў правы. Таму што, як бы там ні было, але глядзіце, ну, от паміж намі зараз сцяна, мяжа. Мы не можем туды паехаць, вядома, пачаму. Нічым, мы, конечно, можем. Можем нават на коленях прыпаўсці, правда, это не ўратуе ад таго, каб усё адно паехаць на Жодзіна, але тым не менш, мы не можем. І як бы там ні было, мы вось так у часе і прасторы уздоўж гэтай сцяны два кавалка беларускага грамадства рухаемся, і хочам мы таго ці не хочам. Супраціўляемся мы гэтаму ці проста па цячэнні, але мы ўсё адно сапраўды мяняемся. Тыя людзі, якія засталіся там, яны ўсё адно мяняюцца пад ціскам рэпрэсій, пад ціскам страху, пад ціскам немагчымасці гаварыць тое, што хочаш, рабіць тое, што хочаш. Чалавек, наш знаёмы з Алесем, музыка, які да гэтага часу застаецца ў Беларусі, блюзмен, які ладзіў у адным з мінскіх клубаў такія проста блюзавыя сейшынкі, абсалютна проста блюзавыя сейшыны. Мне буквально пару месяцаў таму пазваніў і кажа, ты ведаеш, што я уже не могу играть. Говорю, а что такое? Вы же там звычайныя блюзкі там гоняете и все. Он кажа, а позвонили и сказали, вот яны, твои коллективы могут, але без тебе. Где-то что-то там засветился, невядома что, ну, еще подставы для того, как приехать забрать, не знайшлі, но уже достатково для того, как человеку закрыть магчымасць нават блюз-сейшн играть. И гэта ўсё мяняе людей. И мы с вами тут, хочешь не хочешь, а все одно меняемся. Меняемся под ціскам свободы, под ціскам магчымасці гаварыць и рабіць тое, что мы хочем, под ціскам наших проблем. Ну, потому что мы не приехали сюды на кисейные бераги и солодкие польские колбаски. У каждого из нас есть свои проблемы. С легализацией, с працей, там, да еще с чем хочешь, да с психикой, в конце концов, потому что нам вот, мне, особливо весной, постоянно снится сад на вёсцы, який я постоянно обкашивал в этот час. Я люблю косить триммером. А зараз я не могу это робить. И вот у нас починают вот все, это нас меняет. И, видите, я зараз скажу постоянно, ну, хочу просто почуть от моих гостей, ну, может быть, они разумную думку скажут с этой нагоды, когда я кажу, ну вот глядите, мы зараз с вами разважаем, спрабуем нешта сфармуляваць, намацаць нейкую нацыянальную ідэю і уявім сабе, што ў нас сапраўды атрымалася. Ці то з кімсьці асобна, ці то, можа быць, потым мы прапусцім праз нейкую там формулу, форму, усё агучаныя думкі і складзем такую, скампілюем одну нацыянальную ідэю, і мы такія ўсе з вами разам
Пам'ятаєте, ще 1,5 года тому Чало любив розказувати про тягники перемоти, які от усе поїдуть. Я ще сміявся і говорив, що на першому вагоні, обнявшись, будуть сидіти Чало со Шрайдманом, а ми будемо усі вот так вот спереду этого тягника бегчи. Я буду вот там с кем-нибудь с нашими своими экспертами, які були на ідеї X, вот так вот і в руках. А ми от вам тут, як там у Брест, те саме, на переход помежный, раз там станем на мосте, мы тут вам, дорогие белорусы, принесли национальную идею, мы ее сформулировали. А белорусы оттуда такие. Знаете что? Это вы там у своих там Варшавах, там Лодзях, там Бостонах с Торонтами сформулировали. Вот берите и там и живите, а мы тут сами по себе. Да, типа такого. І ось мені до вас таке так само питання, як вам бачиться, наколькі усё ж таки верагодна тое, што мы сапраўды так памяняемся усе, што ну, как бы, при сустрэчы этой умоўна на Эльбе, а насамрэч на Буге, мы, как бы скажем, нам так приемно один одного бачить, но мы уже такие розные, что как-то, ну, знаешь, нават не ведаю. Чарку-то выпить можно, это ж не супраць, але ж будовать новую Беларусь. Может, давайте вы там у своих Варшавах с лодями будуете свою, а мы тут вот. А можете приезжать, да, чему нет. Ну, как-то вот давайте не без командов, без ваших там национальных идей привезенных, мы тут сами. Так вот, як вы думаете, наколькі небяспека гэтая сапраўды ёсць? Ваше бачанне. Кто смелый? Можно? Да. Я хочу извиниться, говорить по-русски, потому что не белорус. По моему мнению, безусловно, то, что произошло в 2020 году, более-менее консолидировало общество, когда, если не изменяет память, из 9 миллионов населения Беларуси 500 тысяч просто, да? Что в процентном показателе даже больше, чем на Майдане было в Киеве в 2014 году. Однако, это та проблема, о которой вы сейчас говорите, возникла в том числе и в Украине с начала войны, когда большое количество людей страну покинуло, неважно, легально или нелегально. И как бы создается вот это разделение на людей, которые остались в Украине, периодически сидят под обстрелами, кто воюет, и людей, которые о тех же самых вопросах эфемерных, метафизических украинской государственности, языка говорят на территории Украины и за ее пределами, в условной Польше, Канаде и так далее. Это то, что всегда вносит общество раскол. Это абсолютно нормальный процесс. Я лично понимаю, что когда ты живешь в репрессивном государстве, рассуждать о таких вещах тяжело. И это абсолютно закономерная реакция, когда, находясь в тех условиях, в которых ты находишься, ты от своих сограждан в экзиле слышишь их какие-то дискуссии о государственности, национальной идее, когда они полностью свободны за рубежом говорить все, что им вздумается. Советские диссиденты в большинстве своем, неважно, это российские диссиденты или украинские, сидели еще при Брежневе, к примеру, кто отправлялся в тюрьмы, кто отправлялся в классические брежневские психбольницы. Замечательное, как по мне, мнение по этому поводу выразила Валерия Новодворская. Она уже на последних годах жизни как раз сказала, что она иммиграцию не поддерживает, но право на спасение не каждый. Дякую. Хотел додать? Да. Да. Я просто первый задал. Короче, ну, не знаю, может, не буду вставать. Нет, ну, я хотел просто сказать, да, что с Украины, конечно, так само зараз можна порівняти, вирішуючи, кілька людей оттуда з'їхало, але так само чим все ж таки розниця зараз поміж Білоруссю і Україною, що, ну, якби так отрималося, що якраз таки більшість людей, які можуть і могли би розважати, умовно кажучи, про білоруську національну ідею, назовемо це так, ну, весь якби актив політичний, він вимушено ті з'їхав, ті зараз сидіть у Білорусі, але у турмі, ті у яким вельми глибоким підполі. Тому мені просто здається, що
у тых, да, конечно, да, большасць беларускага насельніцтва засталася, і у тым ліку большасць людзей, якія хадзілі на пратэсты, які не падтрымліваюць уладу яны в Беларусі, але яны не маюць нават магчымасці зараз займацца нейкай палітычнай дзейнасцю, разважаць аб будучыні Беларусі і так далей. Таму, ну, прынамсі, нават калі чытаем навіны нейкія, да, пра беларускую супольнасць, то тут вось там, да, у Польшы там будзе нейкая канферэнцыя, у Вільні там штосьці будзе, нейкія мерапрыемствы, а ў Беларусі все, што мы чытаем, это пра новыя затрыманні. Таму мне тут просто здаецца, што нават, ну, вось, калі будзе эта змена, так калі мы все будзем вяртацца ў Беларусь, то я не думаю просто, што людзі, якія засталіся, ну, як бы зноў жа не будзе шансу, вось, пакуль будзе існаваць гэты рэжым, сфармавацца як бы нейкі вось такой актыву нейкаму палітычнаму, каб замяніць вось тых, хто зараз з'еў. Таму мне здаецца, што гэта ў любым выпадку будзе працэс вяртання, умоўна, да, гэта будзе як бы карысны працэс і для тых, хто быў за мяжой, і для тых, хто заставаўся таксама. Таму, ну, я спадзяюся, што прынамсі большасць людзей, якія засталіся, ну, таксама не гэта усведамляюць. Дякую. Я буду пессимистична, потому что, когда ты господарство и квартиры, ты там живешь и ты там разважаешь, як ты будешь там щось робити, там що так зробиш, і маєш помисли якісь на то. А потім ти виїхав з тієї квартири і ти там не живеш. І хтось інший живе в тій квартирі, має право, не має права, і не має права, а він там живе. І він колірує собі стіни, і він собі вибирає. І після ти приїжджаєш, можеш мати документи на твою квартиру, але твій погляд може бути недоречний. Ну, немає різниці, що ти мислиш. Ті люди жили на своїй землі, но вот у них там еще приезжает господар самолетами и диктует, тут все диктует. Люди хотят жить. Они хотят свою жизнь. И они выбирают то, что они выбирают для того, чтобы выжить. Кто-то именует, кто-то заставит там и малюет стены в иные колоры. Ну, а ты не господар. Так и есть. Вопрос только в том, тебя выгнали из квартиры, и ты продал эту квартиру. Вопрос, если представили голове пистолет, тебя выгнали? Нет, так вот даже в Литве, да, то есть там была оккупация, но потом сейчас они возвращают то, что, допустим, то же самое в Польше, евреи, которые были пострадали. То, что нет московского господаря. Нет, ладно. Все в разную сторону. А нам московский господар ничего не говорит. Ну, мы же разважаем про час, коли уже не будет теоретично. А я верю, что белорусы это такие котики, які покрывзятся один на другого, а потом обнимутся и пойдут разом далее, и все будет добре. Я так само хочу сказать. Слухайте, два чоловіки збираються і вже різні думки у кожного. Що ви хочете? Ви вельми шмат думаєте. Коли гость має вернутися додому, на свою родину, то все буде добре у його. Йому все одно, що там думає той, хто сидить у своїм, ну, не ведаю, оточенні. І він буде думати по-іншому. І коли таких людей буде більше, коли вони зберуться разом, як зібралися у 2020 році, то все зміниться. Хочете ви гэтага ці не, да? Така цяше, і гэта плынь, яна несе ўсіх. І не трэба казаць, што гэта з'явілася толькі ў 2020 годзе. Я з простога беларускага мястэчка. Моя настаўніца беларускай мовы выкладала нам вельмі добра і пра Богдановича, і пра Мележа, і пра Коласа, і пра Купалу. Я гэта ўсё ведаю не толькі ў Менску, гэта вся культура была. У простым беларускім мястэчку на Палесю таксама я разумею, што калі такая выбарка ёсць, то напэўна ва ўсёй Беларусі вось дзесьці прыкладна так і было. Просто у 2020 годзе вось гэта кропка, калі ўсё стала кіпець, яна, ну, з'явілася. І ўсё, што ў людзей было накоплена, вось это і ёсць наша беларуская нацыянальная ідэя, так? То есть мы это ўсё пронеслі. Ну і напэўна, я думаю, ну, напэўна, усе так хочуць думаць, бо як жа жыць, калі не мають надзеі, так? Што мы вернемся, хто захоча вернуцца. І не будзе у нас такога супрацьстаўлення з тымі людзьмі, якія там засталіся. Просто кожны будзе жыць сваім жыццём, і калі тых людзей, якія хочуць штосьці змяніць, будзе больш, ці нейкая кропка кіпення
зноў падымецца, то тады штосьці зменіцца. Ну да, раз на 100 гадоў, галоўнае, каб вот дажывём мы ці не дажывём. Не, безумоўна, зараз час прыспешыўся і ёсць спадзяванне, што здарыцца хутчэй, але узгадалі і коцікаў, і 20-й год. І я з гэтай нагоды хацеў бы яшчэ адну не вельмі прыемную тэму закрануць, звязаную з беларускім характарам, менталітэтам і ўсім астатнім. Я не один раз у своей программе от своих гостей чуў такое выказывание, тезу, что мы, белорусы, нация выживших. Ну и сдавалось, ну класс! Поглядите на нашу историю. То з усходу на захад, то з захада на усход. И все про Беларусь, и все этим белорусам в голову сякнуть. А мы выжили. Молодцы, ну. Але калі поглядеть трошку далей, поразважать, и ты так себе думаешь, а звычайно у такой ситуации, ну кто выживает? Кто сховался, кто збег, кто у полезских болотах вот так вот с камышинкой, кто здрадил, кто сдал, той и выжил. Кто сказал, а кто тут ты у нас такие? А я не, я место тутейший. Говорю, я приехал у командировку на некую вёску, уже не памятаю, там, якую, яких мясцінах, але мне треба было спытаться, где знайсці там пэўную неабходную хату. Я першы раз сустрэчнага деда у вёсцы спыніў, спытаў, ён мне показаў і расказаў все на выдатнай беларускай мове. І я ему кажу, бляха, дедушка, вы так выдатно говорите по-белоруску. Я думал, дед от страху сомлеет. Я по-белоруску? Да ты что? Да я не ужись. Так вот же, вот, только. Это не по-белоруску. Да как по-белоруску? Это я по-нашему, по-тутейшему. Вот такие, так, вот. Белорусское громадство, народ, нация, называйте как хотите, насельництво. И выжило. То есть, а мы все с вами, какие там шариками и белыми ленточками ходили братья Крестина, нащадки кого? Боязливцев, трусов, ті кого? Ті вот тых, кто вот не ведает, что ему робить, ті бегче там ховаться, ті вот что-нибудь там на поклон царю пойти. І я задаю гэтае пытанне, мне асабліва было цікава пачуць адказ на гэта пытанне ад ваяроў, якія сёння ваююць ва ўкраіне. Добраахвотнікаў беларускіх, яны ёсць вось тут, не тут, вот тут, у гэтай трэцяй кнізе. Тут ёсць і ваяры з палка Каліноўскага, і ваяры з палка Пагонія на той момант, і з беларускага добраахвотніцкага корпуса, і просто беларусы, якія у ВСУ ваююць без беларускіх падраздзелаў. І яны мне сказалі, так а мы? Мы что, нащадкі трусаў вот тут вот зараз в окопах? Я кажу не про там штаб Каліновского, со штаба, до речі, тут нікого нема. Ну і тут нема, і у кнізе нема. Там былі сапраўдныя ваяры, той же самый пан Цубар, до прикладу, или Лахвич, там, или Гена с белорусского доброохотницкого корпуса. Я кажу, не, ну так вы, а кольки вас? Кольки вас? Ну пару сотен? На 9 миллионов только у Беларуси и несколько миллионов еще по всем свете раскиданых? Это армяне, калі там у іх там здарылася нешта, і ізраильцяне, калі в Израиле были, со всего света, садились на самолеты и летели воевать у свою краину. Падчас 20-дзённай войны в Армении, падчас вот зараз у Израиле падзеяў. А белорусы так полетуть? Со своих Канадов, со своих, ну, из Польши, может, еще кто и поедет, а с каких-нибудь в Австралии, кто уже доехал на вот туды. І питання відкрите для мене, тому що певні люди кажуть, що не треба казати про те, що нечто там може бути закладено вже на генетичному узровні. З, я не ведаю, 17 століття, коли там хан Батий бігав по Білорусі, то потім як з москалями воювали, там ті яни ходили, ті Муравйов вешальник тут проходив,
І з таго часу вот гэты ген страха, здрады і ўсяго астатняга і ў нам перадаўся. Не можа такого быць, на генетычным узроўні гэта не перадаецца. А адкуль тады вот гэта наша павальная, абы не было вайны? Як нацыянальная ідэя амаль што. Моя хата з краю, я перасяжу, абы было ціхенька. Мы можем гэта змяніць ці не можем? Давайте вот мы подумаем, потом мне скажете, Ульяна, заспеваешь что-нибудь? Ну, наверное. Ну давай. Hello. А я таксама выступала вось гэтай гітаркай на такіх дваровых канцэртах. Вось, але цікава. Не буду там нейкай мясцовасці казаць такой канкрэтнай, бо небяспечна. Але я вам распавяду, што грала я, гэта я нядаўна згадала, вельмі здзівілася, пад плотам адной з рэзідэнцыі Лукашэнкі. Я насамрэч не думала я пра гэта ў тую хвіліну. Вось. І адзін раз грала ў лесе, але мы забраліся так нашай такой суполкай. І, ну так, утульна было. Вельмі цікавы досвід. Я насамрэч думала, што не было ў мяне такога, бо я жыла там на всі. Але, бачыце як, нават на всіх была. Так што не толькі ў гэтых вашых сталіцах. Мне патрэбна дапамога, каб мне паказалі, дзе тут падвышаць гітару. Вось проста пальцем ткнулі на джек. Вось. Колькі мне песен можна заспяваць? Песен 3-4? Давай на 3 На 3 спынімся. У мяне вельмі шмат матэрыялу. Спяваем весёлыя ці сумныя? Ну тут уже... Значит, весёлыя. Добра, давайте весёлыя песні, але з вельмі сумным тэкстам. Падыходзіць? Вось гэтага ў мяне навал. Сумно гучыць, да? Ці хочаш ти існувати усім згусі про своє минуле. Забудься на свої плани, тільки наші засталися. Інакше нам не цікаво грать. Пора, льотай по кулям, крикну стоп, потім притягувай.
гэты сэнс? Хто гэтыя лялькі? Хто? А вось у мяне іншая думка. Вось так. Вось усе тыя, хто запісваў, мабыць, і мы з вами, хтосьці з нас, усе тыя, хто аднойчы запісаў пакаяльнае відео пра тое, што так, я адмаўляюся ад беларускай ідэі, так, там, гэта ўсё была няправда. Гэта тыя людзі, якія дзеля, можа, сваёй свабоды, а можа, і свабоды сваіх блізкіх, просто сказалі тое, што немажліва сказаць у здравым уме, але просто не забывайце, што некаторыя рэчы трэба рабіць і робім мы для свайго ўратавання. І за гэта таксама трэба паважаць і Ніскес, і нават Пратасевіча, і іншых, мабыць, нашых знаёмых, ці проста тых, пра каго мы слухаем. І яшчэ песенька. Песенька, не ведаю, зноў жа нядаўна зразумела, што гэтая песенька тая самая беларуская нацыянальная ідэя. Першая кніжка там па 20-му году. Другая. Вось другая кніжка, гэта тая самая нацыянальная ідэя. Амаль у кожнай строчкі там яна ёсць. Ну, вось цікава, колькі вы знойдзеце для сябе. Песня «Лютуценнікі» гурта «Тэст». Адзначайце нас у тэлеграме. Ой, в інстаграме.
так само на пытанне. Ведаеш, мяне вельмі здзівіла нядаўняя размова з ёсць такая дзяўчынка, таксама маладая, твоя можа быць сучасніца. Яна зараз прадстаўніца Святланы Ціхановскай па моладзевай палітыцы і студэнцтву Ворыхова. А Ворыхова сама з Гродна. И она мне рассказывает, это Гродно, вот где побач история, все и Беларуси, где под ногами у тебя история белорусская, это не Могилев, не Витебск, не прости господи, Гомель, нет, можно было бы сказать, ну может быть, там побач, российский уплыв, там люди ездят на заработки, еще что-нибудь, и думаешь, Гродно, она кажет, а я росла, вот человеку 23 года. Я росла, и меня выховывали, и адукоўвалі як русского человека. Да, белорус, ну, у паспорте написано белорус, ну, правда, зараз не пишут, но где-то в графе там есть белоруска, но русская, с русской культурой у голове. 20-й год по темечку тюпнул, як сказала першая кіраўніца, прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Надя Нортон, беларус 20-й год просто сашкроб са шкуры беларусаў усю вот гэту нібыта ўжо зацэментаваную бетон этой и российской культуры, и вот этой русскости со знаком качества, и тутэйшасці, и всего остального, и Беларусь полез на вонку. Але колькі таких ось подлеткаў, якія сапраўды лічаць, што яны вот, жывуць у Беларусі і лічацца чамусьці беларусамі, но самым-то рэчы яны вот, русские, там же вот великая русская культура, там же целый вот чай есть. Не, ну это для нас, для старперов, там, для молоди там своих, этих вот, этот самый. Но принамсі ён тут, не, этот самый, шаман. Прости, Господи. Шаман не наш. Ну я маю на увазі, яны ж вот его слухаюць, это все вот как бы вот я русский, вот это вот все дела. Як вытянуть, як уратаваць і ці магчыма гэта? Ну глядзі, усе ўжо... Глядзі, якая справа. Вучуся я зараз на стыпендыі Каліновскага. Вось. І там шмат менавіта такіх, як я, ну, можа, я там самая малодшая ў гэтым годзе, але такі гэтым. Шмат там вось гэтая 20-26 год, вось у нас суполка наша. І амаль што ад усіх я чула нешта падобнае на такое. Я до 20-го года, ну, як бы так, была беларуская, але я планавала там куды-нибудь поехать, куды-нибудь вучыцца, не ў Польшу. Польша нікому не патрэбная была. Вучылі ангельскую мову, там, бегчы кудысьці далей. Але ў 20-м годзе не тое, каб цюкнула, ім проста паказалі, што ёсць сэнс выходзіць і ёсць запал у алдовай тусоўкі. Вось у вас, у Помидорова, у НРМа, з Вольскім ці Пітам. І тады захацелася застацца беларусамі. Але дагэтуль, вось менавіта тое, пра што ты казаў там давно раней, што ціха крычалі. Ну вось правда, можа крычалі гучна, але ў нейкіх падвалах, але не было ім чуваць вас. Так, ёсць такія, як там я, Юстына Карпіловіч, Ярвел, вось для нас, ну, як мы увогуле выраслі, але, ну, напэўна, толькі Ярвел не з'яўляецца сынам кагосьці вось гэтай тусоўкі, як бы ён у гэтым не вырас. Ён да гэтага неяк сам прыйшоў. Таму, вось з тых, хто з'ехаў шмат, з тых, хто застаўся, халера як шмат. Але гэта тая ж сітуацыя, што, ну, вось вучыцца хтосьці, там, спорыць з гісторыкам, там, ва універсітэце, спорыць з гісторыкам, палітолагам, пра тое, што да ва ўкраіне вайна, а не спецаперацыя, алло, але ж гэта не можна, гэта самае такое мелкае, што табе за гэта будзе, гэта не за чорт. Ну, а самае вялікае ведаеш. І, канешне, шмат. Я табе скажу, што большасць моладзі, большасць гэтых падлеткаў, недалюдзей нас, ну, большасць з нас ведаюць, што такое беларуская ідэя.
Але ўжо стаміліся. І прыехаўшы ў эміграцыю і пабачыўшы сабаку, якая адклікаецца на каманду «Жыві Беларусь», вось праўда, стала трохі страшна. Бо гэта ўжо пахне ну, нечым страшным, вось правда. Ну, калі сабакі кажуць «Жыві Беларусь», яна там нешта робіць, гэта каманда. Гэта Гітлер-Юген беларускі. Не ведаю, ці добра гэта, ці дрэнна, але выйдзе вось так. З гэтым трэба нешта рабіць, бо моладзь яна такая, ўжо збіраецца далей там у Амерыкі. Я понял. Гэта заявка на тое, каб прыйсці і сфармуляваць вашу моладзевую нацыянальную. Вось. Здалёк ты зайшла. Здалёк зайшла. Ну ты ж пра гэта і пытаўся. Вось. Апошнюю песенку могу заспевать? Конечно. Апошняя песенка не про ідэі, а просто про каханне. Для кагосьці гэта песня з моих знаёмых, гэта як бы прабач радзіма, для кагосьці гэта прабач першае каханне. Ну, глядзіце самі. Але яна сумная, гатоўцеся плакаць. Дякую велике. Курта Теста. Подписывайтесь.
вокалистка, фронтвуменка и будущая героиня программы про национальную идею. Вы ведаеце, насамрэч, мне до гэтага часу часам пишут люди из Беларуси и говорят, я хочу стать героем твоей программы, сформулировать идею. Я говорю, вы ведаеце, что мы экстремистское формование, а книги уже признаны экстремистскими материалами. Да, мы разумеем рызыку, а и мы хочем. Я говорю, а я так само разумею рызыку, и я не хочу брать на себе такую отказность. 2 человека, как минимум, за интервью Еврорады на сегодня находятся за кратами. Причем с такой формулировкой за сприяние деятельности экстремистскому формованию. Мне это болит до этого часу. Причем, когда один это ведомый военный эксперт, а другая ведомая так само науковая супрацоўніца, дякую Богу, мне от яе сяброўка передала с турмы лист с несколькими буквально словами. Все будет добро, не бяры на себе эту вину. И это меня троху зутешило, а я не хочу новых. Дальше я коротко про страх национальной идеи. Ведаешь, неколи мне той же самый уже згаданы Александр Федута рассказал, что десь на початку нулевых, сразу после нулевых, у администрации Лукашенко народилась идея, как сформулировать белорусскую национальную идею, державную, как вот она была, и ее запустить у народ. Отповедно с администрации спустили такой заказ у одну социологичную службу. Кіраўнік этой социологичной службы со своими супрацоўнікамі несколько месяцев нечто спрабавалі сфармуляваць, зрабіць, потым ён прыйшоў да чалавека в адміністрацыю, які даваў яму гэты загад, и сказал, ну вы ж нам дали спецификацию, что у центре этой всей национальной концепции и идеи повинен стоять Александр Григорович. Говорит, ну конечно, ну а як? Разумеете, вот як не формулюем, и хотели, как было сформулировано по-белорусски. Что ж таки белорусская национальная идея, нулевые, еще все нормально. Сказали, як не формулюем, але калі выконваць гэтыя 2 умовы, то атрымліваецца Mein Kampf только по-белорусски. Ведаете что? Я хочу завершить, зараз возьму стул, бо тут треба троху театрализованного действия. Завершить нашу сённяшнюю сустрэчу, бо мне тут показывают, як Никляев на годинник. Так вот про Никляева. 2 года тому мы разом с Владимиром Прокоповичем были в межах фестиваля интеллектуальной книги «Прадмова». Ездили вот на этой импрезы в межах фестиваля. И были мы у Тбилиси. А это был, отрымливается, 22 год, початок осени 22 года. То есть вот фактично, ну как бы прошел год такой уже эмігрантского життя большасці людей, хто ехал в основном там в конце 20-го, початку 21-го года. Вот. Ну и покольки, як я вам рассказывал, уже я любил халтурить и вот, садил сюда на эту такую сцену тых, хто под руку траплялся с гостей программы и героев книги. У Тбилиси мне под такие руки мне попались аж одразу 3 человека. Никляев, выдатная наша мастачка Мила Котка и политолог, был супрацоўнік МЗС белорусского и посол у Швейцарии Павел Мацукевич. Вот. Ну и мы так разважали, рассказывали, там про 20-й год узгадывали, там национальную идею, идентичность. Вот. А Никляев перед гэтым, у его атрымлівалася, у его только что вышла книга «Гиена огненная». И он презентовал, спочатку атрымлівалася вот во всех этих поездках наших совместных,
и он презентовал вот в этом зале свою книгу «Гиена огненная», там где-то на 1,5-2 годины, потом невеличкий перапыночек, и наша презентация, моя презентация, но с его уделом. То есть и тут я говорю, давай, Некляев, отдувайся за свою национальную идею. Вот. Ну, а перед гэтым Некляев, у якого шмат сяброў па ўсім свеце, провел таки бурный вечер со своими грузинскими сябрами. Что такое грузинские сябры у Грузии, в Тбилиси и вечер с ними, я думаю, все выдатно ведаете. Вот. Ну и Некляев все ж таки не халтурил, хоть и был стомленный уже после своей презентации. Ну, а я таким трошечку, так ведаете, таким задуменным. Вот. Ну и в конце вечера я там скажу, может быть, у кого-нибудь есть там свои думки, свои там пытания до наших гостей. Зал великий в 2 раза больше за гэты, полный людей, в основном белорусы в Тбилиси, але приезжали, все ж таки фестиваль прадмова, шмат людей поприезжало там из Кутаиси, из Батуми, с разных ближайших городов. Стоит одна женщина в конце зала и говорит, а я хотела спытаться, задать питание спадару Некляеву менавіта. Она кажет, ведаете, спадар Владимир, я до вас, як до человека, уже все ж таки ва ўзросце, больш досведчанага, чым вот уся гэтая молодь. И скажите мне, кай ласка, вось мы тут, у Тбилиси, уже год. Кожную субботу мы, белорусы Тбилиси, ходим на проспект Шато Руставели и ладим там наши акции. С бел-червоно-белыми стягами, с лозунгами, с транспарантами, со спевами. Мы хотим хоть таким чином притягнуть увагу до того жаху и трэшу, что отбывается уже вот который час у нашей краине. Год. Мы кожную субботу ходим на проспект. Мы стаміліся. Мы не бачым ніякага сэнсу от гэтых походов. Ничего не меняется. Так может быть нам уже как бы, перестать гэта рабіць. Заняться собой, своим жыццём, социализацией, легализацией, уваходжаннем у гэтае грамадства. Все одно мы для Беларуси отсюль ничего зрабіць, никаких зменаў дамагчыся не можем. Так может не треба и и дергаться, и напруживаться, и мучить себе, забыться, не забыться, але отсунуть эту Беларусь с тем, что там зараз отбывается, и жить свое жыццё зараз тут. А что зробишь? Некляев сидел, слухаў, и вот чым далей яна говорила, он поступово так начинал подниматься со стула. Она закончила, и здесь на гэтым у такой вось позе его застала. И он так само, так и спыніўся. Не кажите так! Женщина вот так усела, я так само гляжу на Некляева. Только что, здаецца, уже думал, где там уже сустрэць своих тбіліскіх сяброў яшчэ раз. А тут так вот им же. Не кажите так, ніколі больше. На этом мои театральные таленты заканчиваются. Но сенс выручил. Я просто своим голосом передам то, что далей казал Некляев. Мы все стомились. Мы все стомились, и белорусы Тбилиси ходить на проспект Шато Руставели. И белорусы Варшавы ходить до помника Коперника на Новый свят. И белорусы Вильни до Гедемина. И белорусы США так само стомились у своих городах, раскиданных по всему континенту, ходить до места у своих сборов. И белорусы Швеции, и Швейцарии, и Канады, усе стомились. И может быть, нам сапраўды не трэба кожную суботу ці нядзелю
хадзіць і ладзіць гэтыя акцыі. Але ні ў якім разе мы не мусім забывацца пра Беларусь. Не тое, што забывацца, даже адсоўваць яе некуды там на задні план. Але мы мусім рабіць гэта інакш. Мы мусім сваю Беларусь па-іншаму гадаваць і лелеяць у сабе. Хтосьці умее і любіць спяваць народныя песні альбо рок-песні. Збірайце сваіх прыхільнікаў, сваіх паплечнікаў, такіх жа самых аматараў і спявайце разам гэтыя песні. Далучайце да гэтага жыхароў мясцовых жыхароў. У Тбілісі грузінаў, у Варшаве палякаў, у Сан-Францыска мясцовых амерыканцаў, у Майамі мексіканцаў. І спявайце разам. Камусьці падабаецца, ён умее рабіць выцінанкі, збірайце кружкі і рабіце іх, рабіце выставы з іх. Хтосьці умее працаваць з дзецьмі, нясіце дзецям беларускае слово, працуйце з імі. Пашырайце гэты беларускі сусвет і ўнутры сябе, і вакол сябе, і наўкол сябе, як мага шырэй, і ў гэты беларускі сусвет зацягвайце іншых, хто ёсць побач з вами. Толькі так мы захаваемся, захаваем сябе і выжывем у гэтым беларускім сусвеце, калі мы яго будзем пашыраць і лелеяць у сябе, унутры сабе і вакол сябе. Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі. Я не ведаю, я хацеў бы па-англійску, может быть, заспяваў яшчэ песню там ці другую. Алесь, Ульяна кажа, што ёсць якраз. На песню ёсць. Говорит, трындзець ужо надакучыў, а паспяваць яшчэ можна. Мы можем зрабіць трошки іначе. Мы можем заспяваць такую песню, як я завжди называю, што гэту песню можна спяваць нават дзецям як калыханку. Гэта песня з народнага альбома на словы Михайла Аніпадыстава «Простыя словы». До речі, ось буквально тиждень тому Липольський давав невеличкий концерт у Музеї Вольної Білорусі, так само співав, це був концерт пам'яті Михайла Аніпадистова, і так само співав «Вольне слово». Казав, ви ж всі ведаєте текст, давайте, подпевайте. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя ў печы. Гэта так просто, гэта так добра, як з головой залезці пад ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Жыццём сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут сказаць, хіба што нічога. Дзень прыйдзе новы, дзень прыйдзе новы, добранач паненкі, добранач панове. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Помагайте! Простыя словы, простыя рэчы.
скажу, що настав для всіх нас той час, коли той таємний родственник з-за межі, это вы. Дякую яшчэ раз. Калі камусьці ёсць жаданне набыць кнігі, калі ласка, атрымаць аўтограф, падыходзьце. Я хотела еще неправильно некоторые слова сказать. Дякую велике, что пришли, дякую велике Дмитрий, дякую велике Ульяна, гурт Атеста, Олесь, гурт без назвы. Вось вы знаете такие улеточки, тоже нагадываю там на столе. Тут есть QR-код на наши соцсетки ТВМУ Лоди. И обовязково подписывайтесь, мы хутко будем выкладывать плейлист на Spotify с нашей музыкой белорусской и той музыкой, якую слухають абри товариство білоруської мови. Максима, ви знайдете нечто цікаве там, і, конечно, як Олесь сказав, давайте підтримувати наш канал, це слухати своє. Ось, і зараз, так, я вас хотіла б запросити на огульне фото, як я і казала на початку, будь його зробимо, будь ласка, тих, хто має в чомусь присутничати на фото, і тих, хто можуть підписати дозвол на його використання, будь ласка,